Занавес адчыняецца, і гледачы трапляюць у мінулае. Час і месца падзей антычнай камедыі Арыстафана «Старажытная Грэцыя». Жанчыны пад кіраўніцтвам прыгажуні Лісістраты вырашаюць пакласці канец вайне асаблівым спосабам. Паміж героямі паўстае пытанне – каханне ці жорсткасць, і пачуцці перамагаюць. Спектакль некалькі гадоў не ставіўся маскоўскім тэатрам, яго ўзнавілі. У пастаноўцы выкарыстаны сучасная харэаграфія, графічныя знаходкі і нетрывіяльныя дэкарацыі. Але ідэя застаецца агульнай і нязменнай. Партыю Лісістраты выконвае народная артыстка России Катерина Березина. Это женская партия от и до, да, она соблазняет мужчину, она не отпускает на войну, она какие-то женские чары применяет, чтобы его соблазнить, чтобы он не ушел, потом она ему отказывает, потому что он все-таки уходит на войну. То есть, в общем-то, очень жизненно все. У рэпертуары Дзяржаўнага акадэмічнага тэатра класічнага балета 25 пастановак. Гэта і класіка, «Лебядзінае возера», «Жизель», «Спячая прыгажуня» і аўтарскія распрацоўкі. З гастролямі ў Брэсце упершыню. З сабой прывезлі яшчэ одну пастаноўку «Стварэнне свету», якая закрывала міжнародны фестываль «Белая вежа». Мы показываем и в Москве, и в других городах, показываем свои авторские работы. Мои и Василева Владимира Юрьевича, моего мужа, соавтора. И «Сотворение мира» – один из первых наших спектаклей, а «Лисистрата» – один из последних, прижизненных его. Нам захотелось вам привести эти спектакли. Мы гордимся тем, что нас пригласили закрывать ваш фестиваль. Но нам бы хотелось открывать и еще много-много танцевать. Гэты год для мастацкага кіраўніка тэатра народнай артысткі РСФСР Наталі Касаткінай юбілейны. Сёлета Наталья Дмітрыеўна святкуе сваё 85-годдзе і абяцае прывесці для брэсцкай публікі балет «Спартак». А Лісістрата ўжо хутка будзе натхняць гледачоў у Крамлёўскім палацы. Яўгенія Мароз, Людмила Салзана, Тыграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».